не проста музей. Тут беларуская хата, такая, у якой жылі нашы продкі, працавалі, спявалі, гадавалі дзяцей і захоўвалі сваю памяць. У гэтай хаце ўсё сапраўднае. Кожная рэч мае сваю гісторыю і сваё сэрца. Рэдкае палатно – маляванка, якая захавала колер часу і цеплыню рук майстра. Гісторыя тут не за шклом. Яе можна ўбачыць, пачуць, адчуць. Тут вучні не проста слухаюць, яны адкрываюць для сябе, як жылі іх дзяды і прадзеды, што было для іх важным і адкуль пачынаюцца нашы карані. Гэтыя інструменты калісьці гучалі на святах і збіралі людзей разам. Музей вучыць не толькі ведам, але і павазе да свайго мінулага. Тут разумееш, што традыцыі – гэта не мінулае, а частка нас. Стваральнікі музея сцвярджаюць, задача сапраўднага настаўніка – выхаваць шчырых патрыётаў сваёй радзімы, якія будуць любіць свой народ і сваю культуру, а значыць, краіну і дзяржаву. А як можна любіць тое, што не ведаеш? Вось дзеля гэтага і задуманы наш музей.